6 команд вышли на старт у Іволзе у полной амуниции и амаль военной готовности. Нехта зрабіў ставку на ветеранов сандружынников, іншыя, наадварот, обновили состав и вырашили дать магчымасць паспаборнічаць и набираться опыту молодым. Так ці інакш, але непадрыхтаванаму чалавеку на таких спаборніцтвах у прамым сэнсе няма чаго рабіць, бо на кожным этапе конкретныя заданні, якія патрабуюць ведання асноў медыцыны, аказання першай даўрачэбнай дапамогі і ў залежнасці ад ачага паражэння пэўных дзеянняў не толькі камандзіра падраздзялення, але і ўсёй каманды. І хаця ўдзельнікі рыхтаваліся да спаборніцтваў ні дзень і ні два, але ж на кожным турніры мае месца быць звычайнае хваляванне, калі разумееш, што менавіта ад твайго адказу ці дзеяння будуць налічаны зліковыя балы. Это мероприятие одно из важнейших. Умение оказать первую медицинскую помощь человеку в чрезвычайной ситуации. Но по некоторым этапам задания усложнились. Например, по теоретическому конкурсу другие вопросы отдельно для командиров, отдельно для санитарных дружин, связанные уже с более современными чрезвычайными происшествиями техногенного характера и природного характера. Этапы комбинированного очага и химического очага нам показались наиболее трудными, потому что там очень много различных ранений, различных повреждений. Готовились мы 3-4 месяца, всегда так готовимся, мы уже ездим сюда 10 лет. Вот. Помогали нам, всегда предприятие наше, нам оснащением помогает, врачи приходят, которые показывают, как накладываются шины, как ранения устраняются. Розныя этапы спаборніцтваў праходзілі на асобных пляцоўках, дзе было падрыхтавана ўсё неабходнае, каб выканаць комплексы практычных і тэарэтычных заданняў. Часам, гледзячы на работу некаторых каманд, складвалася ўражанне, што працуюць сапраўдныя медработнікі, і іх дзеянні пралічаны да апошняй секунды. Настолькі прафесійна і аператыўна яны аказвалі дапамогу пацярпелым у камбінаваным і хімічным ачагах паражэння. Для чего нужны эти соревнования? Конечно, на случай непредвиденных чрезвычайных ситуаций это обязательно, чтобы на предприятиях сотрудники могли в первую очередь оказать помощь друг другу. Ну и, конечно, это в нашей обыденной жизни. Умение положить повязку при переломах, при порезах, оказать первую помощь при каких-то химических повреждениях кожи, отравлениях. Это тоже должен знать каждый человек. Дзень у Іволзе не прайшоў дарэмна. Кожны ўдзельнік, навічок ці ветэран, папоўніў свой асабісты багаж ведаў і навыкаў, якія прымяняюцца не толькі ў ачагах паражэння тым ці іншым відам зброі. Апошнім этапам у праграме спаборніцтваў сандружын стаў конкурс мастацкай самадзейнасці. Між іншым, журы вызначала лепшых у кожнай намінацыі, а ў агульнакамандным заліку перамогу ў чарговы раз заваявалі прадстаўнікі маладзечанскага камбіната хлебапрадуктаў. На другім месцы каманда Велесмит і замкнулі тройку прызёраў работнікі завода металаканструкцый. Пераможцы цяпер рыхтуюцца да абласнога конкурсу сандружын, які адбудзецца ў сярэдзіне лета ў адным з рэгіёнаў Міншчыны. Алла Маркелова, Степан Марченко, МКТБ.